Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. З хатняй студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Мы працягваем нашы антыкаранавірусныя стрымы. І нашыя стрымы можна, як звычайна, і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Ну што ж, ні пандэмія каранавіруса, ні самаізаляцыя, на якую паступова сыходзяць беларусы, не спыняе культурнае і творчае жыццё. Магчыма, творчыя людзі нават больш часу сталі аддаваць сваёй творчасці. Вось музыкі ладзяць онлайн-канцэрты, паэты онлайн-чытанні, пісьменнікі працягваюць пісаць кнігі і выдаваць іх нават, як это не дзіўна, ці можа быць не дзіўна зусім, але ў электронным фармаце. Днямі стала вядома, што свой новы дэтэктыў «Ордэн прамяністых» пісьменнік Зміцер Дзядзенка выдасць у выдавецтве Янушкевіч менавіта ў такім электронным фармаце. Ці ёсць сёння ў беларускага чытача попыт на дэтэктывы і чым цікавы «Ордэн прамяністых», мы сёння і пагаворым з аўтарам. З намі на сувязі Зміцер Дзядзенка. Прывітанне, Зміцер. Добрый день, Зміцер, добрый день усім. Зміцер, ты таксама, вось, як я тут пачаў з слоў там пра самаізаляцыю, ты на такой жорсткай самаізаляцыі знаходзішся? Ну, у краму я выходжу. А так увогуле дома. Ці, скажем так, по прынцыпу ідзе у краму адпраўляюць таго, каго не шкада? Ну, не до такой ступені не шкада. Добра, але скажы мне, вот ўсё ж такі вот гэтая самаізаляцыя, яна дазволіла табе больш часу выдаткоўваць на творчасць, ці наадварот гэтыя хатнія всякія там клопаты, вот што раней там з-за працы, з-за творчасці, да якой рукі не даходзілі, то зараз наадварот, вот нешта там трэба прыкруціць, нешта зрабіць, некуды схадзіць, вот, і таму менш, наадварот, на творчасць часу застаецца. Творчасці хутчэй замінае тое, што не можна выйсці нейк з дому, каб праветрыць галаву, прагуляцца, там атрымаць нейкія новыя ўражанні. Знаходжанне дома, яно ў гэтым сэнсе трошку стрымлівае магчымасці для новых уражанняў. Ну, вось, мне менавіта цікавы гэты аспект. Вот у нас жа ж уяўленне якое? Пісьменнік, гэта сеў, там, скажем, з раніцы з кубкам кавы, ну, ці келіхам каньяку, там, як у каго, за стол, там, раней за машынку, цяпер за кампутар, ну, а можа, хто па старынцы аркушы, паперкі, там, і аловак, і так вот до ночы, а то і суткамі сядзіць, строчыць, там, патыліцу чэша. У цябе вот як? У мяне так не атрымліваецца. У мяне ёсць праца, на якой я зарабляю грошы, а пісьменніцтва гэта ў вольны час. Натуральна, што больш-менш вялікі твор, ён вымагае не толькі часу, але і нейкай такой пісьменніцкай дысцыпліны, калі сядзіш, маеш план напісання, пішаш нешта, але гэта адбываецца, ну, скажем так, не кожны дзень. Для таго, каб пісаць кожны дзень, напэўна, трэба было б жыць непасрэдна з пісьменніцкай дзейнасці. Гэта неяк прыносіла значныя, ну, скажем, не прыбыткі, хаця на это можна было існаваць. Наколькі я ведаю, сёння ў Беларусі менавіта з пісьменніцкай дзейнасці бадай што ніхто не жыве. А севярынец? Хай гэта будзе на ягоным сумленні. Добра, давай бліжэй да твайго новага твора. Дэтэктыў. Чаму менавіта дэтэктыў? А чаму не? Ну, гэта просто таму, што ў цябе вось, у самому цікава дэтэктывы пісаць, ці ты адчуваеш, што
ёсць цікаўнасць у чытача менавіта да дэтэктыўнага жанру, ці вот просто сюжэт злавіўся такі, што ну вот ён вымушае менавіта ў такім жанры пісаць. А хто з сучасных, скажем так, не самых блізкіх по часе пісьменнікаў самы вядомы у беларускай літаратуры? Светлана Алексіевіч і Владимир Караткевич. Караткевич – аўтар гістарычных дэтэктываў. Чаму не пісаць дэтэктывы? Пагатоў, што з Караткевічам мы землякі. Аршанская радзільня выходзіць вокнамі на хату Караткевіча. Я, можна сказаць, з самага нараджэння назіраў творчую кухню пісьменніка. Ага, то есть у радзільні, ну як это бывае, там бацькі прыходзяць пад вокны, там гэй, там пакажы мне ў акно, там дзіця, маці паднесла да вакна паказаць, а дзіцё гэта глядзіць не на бацьку, а на дом Караткевіча, і вот фактычна закладае ўжо у матрицу такую. Да. То есть так прыблізна і было. Натуральна. Не, ну, дэтэктыў насамрэч такі жанр вельмі сімфанічны, можна сказаць. Гэта сюжэт, але гэта і магчымасць нешта данесці, дзякуючы гэтаму займальнаму вострому сюжэту, магчымасць данесці нейкія іншыя рэчы. Напрыклад, той самы Караткевіч, які стварыў сваімі дэтэктывамі, уласна стварыў вобраз шляхецкай Беларусі, залатога веку беларускай гісторыі. Вось. Сам па сабе дэтэктыў мае вельмі багатую гісторыю, хаця ён доўгі час лічыўся такой не вельмі сур'ёзнай літаратурай, але па вялікім рахунку, уласна, амерыканская літаратура з дэтэктыўшчыка По пачалася. Але калі прыгадваць Караткевіча таго ж самага, там, што Чорны замак Альшчанскі, што дзікае паляванне караля Стаха, гэта збольшага, ну, такія містычныя, фантастычныя, ну, прыдуманыя сюжэты. Дэтэктывы, якія пішаце вы, там сюжэты таксама прыдуманыя, ці ўсё ж такі яны базуюцца на нейкіх гістарычных падзеях, там, ну, як кажуць, там, прыйшоў у нейкую бібліятэку, знайшоў, ці можа быць у архіў, знайшоў справу там нейкую там крымінальную, пачытаў, нешта яшчэ даведаўся і на падставе гэтага стварыў кнігу. Раман напісаў. У мяне хутчэй мяне натхняюць на гэтыя сюжэты самі персанажы. Часткова гэта могуць быць гістарычныя асобы альбо нейкія прататыпы гістарычныя. Першы з гэтай серыі дэтэктываў «Вуаерыст», там дзеянне адбываецца ў двух планах, у наш час і ў 18 годзе. Там дзейнічае, ну, такі для гісторыі, в прынцыпе, персанаж другога, напэўна, шэрагу, ротмістр Якабіні, які рыхтаваў свой полк для таго, каб ісці з Воршы на абарону Рады БНР. Ось. Персанаж, ён сапраўды быў такі гістарычны. Ён у мяне трошку пераасэнсаваны. Ось. У гэтым дэтэктыве таксама падзеі адбываюцца ў двух пластах, у наш час і у 20-е гады мінулага стагоддзя. Там ёсць адсылкі таксама да аршанскай гісторыі, да такога персанажу, як Тамаш Занк. Гэта сябар і паплечнік Міцкевіча,
стваральнік таварыства філарэтаў, філаматаў, люмінатаў. Карацей, гэта быў такі матор усёй гэтай тусоўкі у Віленскага універсітэта, які ствараў разнастайныя студэнцкія арганізацыі, які просто вось фантанаваў ідэямі. Калі філаматаў, філарэтаў сталі прыціскаць, ну, вядома, это гісторыя з царскімі ўладамі, Тамаш Зан узяў на сябе ўсю адказнасць, і фактычна яго аднаго за дзейнасць гэтых арганізацый пакаралі, саслалі ў ссылку ў Аренбург. Ось ён адтуль вярнуўся, жыў падворчы у маёнтку. У маім дэтэктыве ён не удзельнічае, але там ёсць сшытак «Пакінуты ім», вакол якога закручваецца самая спіраль дзеяння. Ну, вот, наколькі я ведаю, гэта такая трылогія. Вы прыгадалі першы роман з гэтай трылогіі. Зараз вот мы анансуем трэці, але быў яшчэ пасярэдзіне другі роман з такой вельмі захапляльнай назвай, скажем так. Крыху пра яго і пра назву. Другі роман, ну, там хутчэй аповесць, ну, у наш час это досыць складана, ладно, хай разбіраюцца літаратуразнаўцы пры нагодзе. Вялікая пралетарская сексуальная рэвалюцыя – гэта другая частка, яна сюжэтна не звязаная з першай. Там дзейнічаюць іншыя персанажы, і, уласна, у трэцяй яны проста аб'ядноўваюць персанажы з першай і персанажы з другой часткі. Вось. Другая кніга таксама выходзіла ў выдавецтве Янушкевіча ў электронным выглядзе пару гадоў таму. Гэта Беларусь 20-х гадоў, гэта падзеі, якія адбываліся на той час. Як казаў з іншай нагоды Дзяніс Марціновіч, я то думаў, што ў Беларусі ў 20-х гадах адбывалася толькі беларусізацыя, а там было у іх колькі ўсяго цікавага. Гэта кніга была здадзеная у публікацыю практычна адначасова з кнігай пра сексуальную рэвалюцыю гісторыка. Господи, вылетела з головы. Так што мы неяк адначасова працавалі над гэтай тэмай. Ён у гістарычным такім разрэзе з дакументамі, а я у мастацкім плане пісаў. Напэўна, нешта такое ў паветры насілася тады. Ну да, сексуальная рэвалюцыя, яна ў паветры насілася. Але пра ордэн прамяністых. Вот ці можаце раскрыць трошку таямніцу, таму што тыя людзі, хто, ну, можа быць, так глыбока ў гісторыю Беларусі мінулага стагоддзя не зазіраў. Да, вот, дарэчы, вам падказваюць, што гісторыка прозвішча Гужалоўскі. Гужалоўскі, так, Александр Гужалоўскі. Да, вот ордэн прамяністых. Што гэта быў за ордэн? Ён сапраўды існаваў? Ён не існаваў, але ён мог існаваць. Вось, я б так сказаў. 20-е гады гэта вельмі такі дзіўны, скажем, не зусім яшчэ магчыма для шырокага кола усвядомлены перыяд. Гэта перыяд, калі яшчэ існавалі такія аскабалкі да рэвалюцыйнага жыцця, і адначасова праз іх прарасталі ўсе тыя савецкія рэаліі, якія нам уже больш-менш вядомы. Як аскабалкі да рэвалюцыйнага жыцця, дэкадансу ўсяго гэтага, існавалі разнастайныя таварыствы, разнастайныя містычныя арганізацыі. Існавала, напрыклад, такая плынь, як
ордэн містычных анархістаў. Прычым чалавек, які кіраваў ім, эсэр, увогуле пасля вяртання з эміграцыі жыў у Крамлі, як заслужаны перад рэвалюцыяй чалавек. Да таго ж часу адносяцца, напрыклад, те самы рускі касмізм. Гэтая плынь філасофска-рэлігійная пачыналася з таго, што яе заснавальнік, філосаф расійскі Мікалай Фёдор, увогуле лічыў, што ўсіх памёрлых можна ажывіць. Але куды іх потым падзець, іх трэба рассяліць на іншыя планеты. От з гэтага вырас рускі касмізм, той самы Цыялкоўскі з ягонымі ракетамі, наш акадэмік Васіль Купрэвіч, такі апошні аскабалак рускага касмізму, акадэмік Акадэміі навук Беларусі. Адпаведна, всякія ордэны, всякія містычныя арганізацыі, яны ў 20-е гады яшчэ існавалі. Мой сюжэт мог існаваць, мог не існаваць. Я яго выдумаў, але абапіраючыся на рэаліі, якія тады былі насамрэч. Ну, у такім выпадку мне вот крыху дзіўна чуць, вот, калі б гэты ордэн сапраўды існаваў, калі б ён быў, ну, такі, вот там сабраліся такія рамантыкі, летуценнікі, і вот вы пра яго зараз пісалі, ну, так, як вы умееце і любіце пісаць, з рознымі пікантнымі падрабязнасцямі, то тады вот заўвага, якую піша Лерка Люстэрка, мела бы сэнс, але, можа быць, і сапраўды яна мае сэнс, таму што яна піша: чамусьці мне здаецца, што рамантычная назва будзе ўся заплямленая ў крыві ды, прабачце, спермы. Ну, гэта, відаць, адсылка да назвы вашага другога рамана пра сексуальную рэвалюцыю. І ось ці ўхвалілі рамантыкі прамяністыя філаматы, архіпрамяністы Тамаш Зан заплямліванне назвы. Ну і як прыклад кажа, што стваральнікі майстроўні былі супраць, каб гэтая назва дзе-нідзе выкарыстоўвалася. Што вы адкажаце на гэта? Стваральнікі майстроўні супраць таго, каб назва майстроўні выкарыстоўвалася? Ну, відаць, да. Ну, давайте ўсё ж таки пра заплямліванне назвы ордэн прамяністых. Ну, хай рамантыкі прыдумаюць самі. Тое, што не будзе заплямлена. Насамрэч, ну, заплямлена крывёй і спермай. А што ў гэтым кепска? Хорошае пытанне. Мне здаецца, што на наш час дэтэктывы яны не мусяць быць ужо такімі, як іх бачыў Караткевіч. Дэтэктыў мусіць, нават калі гэта рэтра-дэтэктыў, ён мусіць ісці нейкімі іншымі шляхамі, іншыя апрабоўваць, знаходзіць метады нейкія, крокі нейкія, напрамкі. Так, у мяне менш рамантыкі. Ну, час такі, напэўна. Вы все ж таки густы свайго чытача дзесьці так вывучаеце, ці назіраеце за імі, ці ведаеце іх, і крыху падлажваецеся падчас напісання все ж таки пад гэтыя існуючыя густы. Ці наадварот самі іх ствараеце? Большасць аўтараў, напэўна, пішуць тое, што яны самі хацелі б прачытаць, але прачытаць не могуць. У наш час ёсць романтычныя дэтэктывы, скажем так, романтычная гістарычная проза. Тая самая Людмила Рублеўская. Ейны цыкл романаў пра Франціша Выравіча, гэта вот якраз
романтычная гістарычная проза, гэта для аматараў Дюма, Караткевіча. Мне гэта трошку не пасуе па тэмпераменце. Вам падабаецца, была такая вот бойка, кроў, ну і астатнія складнікі, агучаныя Леркай Люстэркай? Чаму не? Галоўна, каб крыві і трупаў не было зашмат. Як было вызначана кімсьці з тэарэтыкаў, у нармальным англійскім дэтэктыве мусіць быць не болей за 2 трупы. Гэта ўсё ж такі такія дэтэктывы, якія, ну вот мы, можа быць, з савецкіх часоў прывыклі там да дэтэктываў, прасці Господі, Чэргенца, гэта вот не ў тым зусім накірунку ўсё ж такі ідзе размова. Так, в сэнсе. Ну, Чэргенца я дакладна не збіраюся ніякім бокам ні наследаваць яму, ні пераймаць. У Чэргенца такія савецкія ментоўскія дэтэктывы былі. Но это не Дэшел Хэммет, это не Микки Рурк. Это такое. Наш слухач і глядач Вольф Рубінчык пытаецца у вас, як шаноўны Зміцер ставіцца да жаночых дэтэктываў? Ці апраўданы ўвогуле падзел на мужчынскія і жаночыя дэтэктывы? Я з вялікім задавальненнем чытаю і перачытваю польскую аўтарку Яну Хмелеўскую. Я не бачу, чым Хмелеўская горшая за іншых аўтараў. Агата Крісці — гэта жаночыя дэтэктывы ці не жаночыя? Марініна — гэта жаночыя дэтэктывы ці не жаночыя? Гэта, ну, такія вельмі дзіўныя падзелы. Гэта альбо літаратура, альбо не літаратура. Танцова — гэта не літаратура. А Агата Крісці... Так, я чытаў пра ўсе тыя варыянты, што жаночая літаратура — гэта літаратура, напісаная жанчынай. Такім чынам, Агнія Барто і Агата Крісці — гэта ў пэўным сэнсе жаночая літаратура. На здароўе. Ну, у прынцыпе, да, вот я пагаджуся, таму што я прачытаў дэтэктыў Катажыны Бонды «Акулярнік». Ну і вот, калі б я не ведаў, што гэта напісала жанчына, бо стаіць прозвішча і фота на вокладцы, я б ніякім чынам не падзяліў, там, што гэта жаночы ці не жаночы. Просто хорошы, добра напісаны дэтэктыў. Вот мне таксама гэтыя вот падзелы на жаночы і не жаночы падаюцца, ну, как бы прыцягнутымі за вушы. Як слушна вы заўважылі, можа, сапраўды ёсць падзел па тым, добра напісаны твор ці дрэнна напісаны твор, і ўсё. Вот гэты, дарэчы, дэтэктыў Бонды «Акулярнік», ён увогуле для Беларусі вельмі цікавы. Там гэтая тэма беларускай ідэі, беларускага духу, яна вельмі цікава пададзеная. Я не ведаю, што як палякі разумеюць у гэтым акулярніку, што яны там сваё вычытваюць, а для нас гэта сапраўды вельмі такая цікавая, значная кніжка для разумення таго, што беларусы у гэтым свеце бачаць, як яны сябе пазіцыянуюць у адносінах да суседзяў, што яны нясуць з сабой. Гэта сапраўды вельмі такая цікавая кніга. Абсалютна неважна, жанчына напісала, мужчына напісаў. Книга хорошая. Згодны з вами. Давайте, часу не так шмат застаецца, таму больш падрабязна пра кнігу. Я чамусьці падумаў, што гэта кніга першая з вашай трылогіі, якая выдаецца ў электронным фармаце, але вот як апынулася, я не вельмі добра знаёмы з вашай творчасцю, з яе нюансамі.
Таму што і другая кніга таксама гэтакім жа чынам выдавалася. Электронны фармат ад нашага звыклага папяровага. Чым вот для вас, як для аўтара, найперш ён адрозніваецца? У Беларусі электронныя кнігі яшчэ толькі прабіваюцца да чытача. Чытач наш збольшага разбэшчаны піратамі і звыклы тырыць. У Беларусі існуе толькі адзіная электронная кнігарня Бай, дзе можна купіць кнігу і гэткім чынам падзякаваць аўтару за тое, што ён падарыў чытачу добрае чытво. Асалоду чытання. Таму што аўтар атрымлівае адсотак з гэтых самых электронных продуктаў. Для мяне магчымасць выдаць электронную кнігу гэта, па-першае, гэта хутчэй, чым папяровую, па-другое, на гэта не ідуць трэбы. Але грошы на гэта таксама не ідуць. Больш эканомна. Я маю на ўвазе для аўтара, бо зараз мы апынуліся ў такой сітуацыі, калі за вельмі рэдкім выключэннем, там ужо нейкіх там, можа быць, асобных аўтараў выдавецтва выдаюць за свае грошы. Усім астатнім даводзіцца самім неякі там чынам праз краудфандинг збіраць на выданне кнігі, плаціць. Пардон, грошы ўсё адно патрэбныя выдавецтву, бо для выдавецтва гэта вёрстка, гэта нармальны кавалак працы, завярстаць кнігу. Падрыхтаваць яе ў некалькіх розных фарматах, бо на сайце кнігарня Бай можна спампаваць кнігу, купіць у тым фармаце, у якім зручна для чыталкі ці для смартфона, з якога будзеце чытаць. Там ці PDF, ці FB2, ці нейкі іншы. І спадарожныя всякія выдаткі на карэктуру, рэдактуру, іх таксама ніхто нікуды не выкідае. Грошы нават на электронную кнігу ўсё адно патрэбныя. У вашым выпадку ўсё ж такі гэтыя выдаткі бярэ на сябе выдавецтва, ці вам давялося са сваёй кішэні, як кажуць, дастань і праплаці? Вот думаю, ці адказваць на гэтае пытанне, ці... Можа, нашыя гледачы таксама думаюць, вот я хацеў кнігу выдаць, напісаць, але ведаў, што гэта дорага зараз каштуе, і таму адкладаў. А зараз думаю, ў электронным варыянце гэта ўсё там капейкі, а можа і мне гэта ўсё і бясплатна будзе, таму вот зараз выдам. Вот просто дайце параду. Калі будзе добрая кніга, калі выдавецтва палічыць, што гэта кніга добрая, у маім выпадку выдавецтва ўзяла на сябе выдаткі па выданню. Выдавец Андрэй Янушкевіч сказаў, што яму цікава выдаваць такія масавыя жанры, як дэтэктывы, як фантастыку. Праўда, наракаў, што ніхто не піша асабліва ні фантастыку, ні жаночыя раманы. Да, ёсць такое, ёсць. Дарэчы, пра выдавецтва і ў працяг нашай тэмы пра жаночыя ці не жаночыя дэтэктывы, вось наш глядач вырашыў так лёгка не здавацца і правакуе вас на, можа быць, такія сур'ёзныя заявы. Вось ён нам кажа, у такім выпадку, паслухаўшы нашыя з вамі развагі, Зміцер, што шаноўныя суразмоўцы хочуць сказаць, што і жаночае выдавецтва ў Беларусі не патрэбна. Ваше меркаванне, патрэбна ці не патрэбна жаночае выдавецтва? Болей выдавецтваў добрых і розных. Я вялікай шкоды ад гэтага выдавецтва не бачу, і вынік
ягонай дзейнасці пакуль што таксама не бачу. Так, для мяне было дзіўна пабачыць, што это выдавецтва, якое спецыялізуецца толькі на аўтарах жанчынах. Мяне это сапраўды на пачатку трошку шкрабанула, але хай будзе. Ну, просто я уяўляю сабе, калі б раптам выйшаў бы хто-небудзь і сказала, я открываю выдавецтва, дзе будуць друкавацца адныя мужчыны, якую бы хвалю гэта ўзняло у адпаведнасці? Калі людзі хочуць сябе самі свядома абмежаваць, не трэба ім замінаць. Хай замыкаюцца ў сваім вузкім гетта. Дякую. І ўсё ж таки вернемся да вашай кнігі. Безумоўна, можа быць, хутчэй выдаецца ў электронным фармаце кніга, менш выдаткаў на яе сыходзіць, але ўсё ж таки, вот як для аўтара, вось вы заходзіце па дарозе на працу, там ці гуляючы па горадзе, заходзіце ў кнігарню. Прыемна пабачыць, калі вось стаіць кніжка папяровая на палічцы, там тут з гэтага боку Караткевіч, з гэтага боку там Бахарэвіч, а тут раз Дзядзенка. Прыемна паглядзець, а зараз такога вот шчасця не будзе, атрымліваецца. Будзе каранавірус, побачым, можа шчасце і будзе. То есть вы не выключаете варыянт папяровага фармату? Абсолютно не выключаю. Не. Ну, просто я ад сваіх гасцей вельмі люблю атрымліваць аўтограф на яго творы, а тут атрымліваецца, вот як аўтограф атрымаць? Я, міцер, вам магу распісацца на маніторы. Добра, і калі ўсё ж таки кнігу можна будзе ўжо спампаваць, пачытаць, атрымаць асалоду чытання? Спадзяюся, што да канца гэтага месяца. Ну так, прыблізна, арыентоўна. То бок, калі верыць прагнозам міністра Караніка, то яшчэ падчас каранавірусу. І вернемся на заканчэнне да пачатку нашай размовы, калі я спытаўся пра тое, што наколькі ўсё ж таки беларускаму чытачу цікавыя дэтэктывы, але увогуле вот можна заўважаць, што неяк так цікавасць прачынаецца у беларусаў да чытання беларускай літаратуры, асабліва беларускамоўнай літаратуры. Можа быць, атрымліваецца ўсё ж таки у аўтараў, дзякуючы такім вот кнігам, дэтэктывам з крывёю і сэксам, прыцягнуць увагу, прычым калі там апісваюцца нейкія ўсё ж таки і рэальныя падзеі, увагу да гісторыі Беларусі. Там дзякуючы кнігам той жа самай Людмілы Рублеўскай, той жа самай Ганны Севярынец, напісанай лёгкай мовай, прыгодніцкія сюжэты, але вось дзякуючы гэтаму прыцягнуць увагу і да чытання беларускіх аўтараў, і да цікавасці беларускай гісторыі у тым ліку. Вот ваше меркаванне, ваше назіранне, вот атрымліваецца ці не прыцягнуць увагу чытача? Атрымліваецца прыцягнуць увагу тады, калі у аўтара ёсць магчымасць дайсці да чытача. Бо на сённяшні дзень аўтар мусіць быць не толькі аўтарам тэксту, аўтарам кнігі, але і сам сабе прамоўтарам, сам сабе рэкламістам. У нас, у Беларусі, гэта атрымліваецца літаральна ў адзін. Ганна Севярынец добра сябе рэкламуе, Віктор Марціновіч добра сябе рэкламуе. Згадайце тыя самыя чэргі у кнігарні па ягоныя раманы. На вялікі жаль, для таго, каб аўтар кніга трапіла да чытача, трэба, каб чытач пра гэтую кнігу хаця б даведаўся. А такой магчымасці няма такіх наладжаных шляхоў, няма літаратурных нейкіх аглядаў па новых кнігах, якія выходзяць.
Вось. Нема нейкіх там, не ведаю, тых же самых спецыялізаваных нейкіх выданняў літаратурных. Ну, ёсць дзеяслоў, але один жывы літаратурны часопіс на 9,5 мільёнаў насельніцтва Украіны, гэта не тое, што мізер, гэта Вельмі мала, я вам падкажу. Дзякуй вялікі. Будзем спадзявацца, што дзякуючы ў тым ліку і вашым здольнасцям як прамоўтара і нашаму эфіру мы будзем больш даведавацца пра новыя кнігі, новыя выданні. Ну і тым літаратарам, якія зараз паглядзяць нас і скажуць, вось выкарыстоўваюцца сваім службовым становішчам, цягне Лукашук гэты ў эфір сваіх сябручкоў. Я яшчэ раз нагадаю, мы радыя бачыць усіх вас у нашых эфіры. Пішыце, прыходзьце, ці звяжемся пакуль каранавірус так, і прэзентуем вашыя новыя творы. Галоўнае, каб было што прэзентаваць. Радыя усім, ну і каб літаратура была годная. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў Зміцер Дзядзенка, пісьменнік, які выдае праз выдавецтва Янушкевіч сваю новую дэтэктыўны бестселлер «Ордэн прамяністых», трэцюю частку сваёй гістарычнай трылогіі. Уже ў хуткім часе яе можна будзе ў электронным фармаце набыць, спампаваць на адпаведных пляцоўках, на сваю кніжку электронную і атрымаць асалоду чытання. Дзякуй вялікі. Зміцер Дзядзенка і Зміцер Лукашук працавалі для вас у студыі.